над узроўнем Буды, над узроўнем мора. Я стаю самотны. Вось такое гора. Вось вам, калі ласка, жывы экспромт у горах Норвегии, з гор Норвегии, калі ласка. Вы будете першыя яго слухаць. Вот. Тут же я яго і забыўся, ўжо не паўтару. Так што толькі пасля прагляду. Вось такія відосы, кажучы з польскага відокі, нашай Буды заполярнай нарвежскай. Выйшаў, крышку праясняецца, дожджык закапаў, як толькі я рвануў у горы. Ну і вось, бачыце, такая вось бярозка, яна ж карэльская, яна ж заполярная нарвежская. Яшчэ голенькая, ну толькі пупачкі пачынаюць лопацца. Вось такі від на наш гарадок. Ну, бай-бай, убачымся, дасць Бог.